беларусы, беларускія удзельнікі і удзельніцы канферэнцыі, dear excellencies, all our international friends, салідарнасць і эмпатыя, адвага і дысцыпліна, самаарганізацыя і крэатыў. Это тыя словы, якімі я апісала 2020 год. 5 гадоў таму Беларусь змянілася раз і назаўжды. Я не магу сказаць, што мы сталі іншымі, але ў нас прачнуліся тыя якасці, якіх раней мы, мабыць, у сабе не заўважалі. Мы пабачылі, як нас шмат, якія мы розныя і якія мы крутыя. Давайте згадаем Машу, згадаем Ніну Багінскую, дыджэяў перамен, жанчын кветкамі і нашыя маршы пенсіянераў. Давайте згадаем дваровыя маршы і гіганцкія 50-метровыя сцягі на будынках шматпавярховіку. Купалаўцаў на абароне свайго тэатру. Журналістаў тэлебачання, якія дружна пакінулі будынак і далучыліся да пратэсту. А той момант а-ля Чаўшэску, калі завадчане абсвісталі дыктатара. І твары разгубленых сілавікоў, якія не ведалі, як на гэта рэагаваць. Той год асабіста і ў мяне адгукаецца шэрагам эмоцыяў. Ад разгубленасці і жаху праз тэрор і рэакцыю ўладаў да неймавернага натхнення і гонару за нашых цудоўных людзей. Гонару за кожнага з вас. Сёння мы адзначаем 5 год пачатку нашай мірнай рэвалюцыі. І гэта рэвалюцыя яшчэ не скончаная. Пакуль мы разам, пакуль мы працягваем барацьбу, мы не прайгралі. Я не разумею людзей, якія прапануюць адмовіцца ад 20-го года, якія прапануюць перагарнуць старонку. Вы ведаеце, гэта той момант, той год, калі мы адчулі сябе нацыяй. І гэтая сіла і гэтая энергія, тыя эмоцыі, менавіта тыя рухаюць нас наперад. Канешне, на двары ўжо не 2020, ведаем, ужо 25, гэта іншы год, гэта іншы час. Але ці іншыя мы, ці адмовіліся мы з вамі ад сваіх мэтаў, адмовіліся ад прынцыпаў і каштоўнасцяў? Я ўпэўнена, што не. Канешне, кантэкст нашай з вамі барацьбы змяніўся. Развязаная вайна, развязаны тэрор, Беларусь пакалечаная, ізаляваная у закладніках Расіі. І гэтая новая рэальнасць прымушае нас думаць таксама па-іншаму і дзейнічаць па-новаму, бо ніхто за нас з вамі перамены ў Беларусі не зробіць. Безумоўна, і не ўсё залежыць ад нас зараз, бо многае зараз залежыць ад Украіны і ад яе сілы супраціўляцца. І наш з вамі абавязак таксама зрабіць усё, каб Украіну падтрымаць у гэты цяжкі час. І магчымае перамір'е па Украіне, якое абмяркоўваецца ў бліжэйшыя тыдні, можа адкрыць вакно магчымасцяў і для нас, і мы павінны быць да гэтага таксама падрыхтаваныя. І гэта тое, дзеля чаго мы сёння сабраліся тут. Канешне, мы павінны мець час і парэфлексаваць, абмеркаваць памылкі, зробленыя ці недастаткова зробленыя, і, канешне, шукаць вінаватых у тым, што не было зробленае. Але ў першую чаргу давайте сёння сфокусуемся на тым, што рабіць далей. Бо новы час патрабуе новых формаў барацьбы і новых ідэяў. Як дамагчыся вызвалення палітвязняў, як вывесці Беларусь з вайны і захаваць незалежнасць, як умацаваць наш рух, нашу суб'ектнасць, нашу супольнасць у свеце, як падтрымаць тых, хто працягвае барацьбу ўнутры краіны, як аслабіць рэжым і прыцягнуць яго да адказнасці. І, магчыма, самае галоўнае, як захаваць тую энергію, якую мы з вамі адчувалі 5 гадоў таму. І хай сёння кожная зноў спытае сябе, а што я раблю для новай Беларусі і ці магу я гэта рабіць лепей. І, канешне, што мы можам рабіць разам.
Дарагія сябры, мы яшчэ не перамаглі, але мы і не прайгралі. І тая ўвага да нашай канферэнцыі ад лукашэнкаўскіх спецслужбаў і расійскай прапаганды даказвае ў чарговы раз, як мы ім замінаем. І рэжым памыляецца, калі ён думае, што нас запалохае і вымусіць нас капітуляваць. Яны не дачакаюць. Мы з вамі будзем працягваць, пакуль не даб'емся ўсіх мэтаў. Я ўдзячная кожнаму з вас, кожнаму з тут прысутных за тое, што вы не апускаеце рукі. Я радая бачыць тут усіх сяброў і паплечнікаў з кабінета, каардынацыйнай рады, народных амбасадаў і нашых цудоўных дыяспараў, кіберпартызанаў і белполу, рады культуры і фондаў салідарнасці. Я радая бачыць журналістаў і праваабаронцаў, дзеячоў культуры, валанцёраў, канешне, дарагога Пал Павлыча, галоўнага нашага падпальшчыка. Я таксама вітаю ўсіх палітвязняў, якія прайшлі праз пекла і зноў вярнуліся да барацьбы, змагацца за ўсіх, хто застаецца ў засценках. І сёння на маёй папцы замест Сяргея знаходзіцца Ірына Такарчук. Гэта мама Волі Такарчук, асуджаная за тое, што збірала пасылкі для нашых палітвязняў. І мы змагаемся за яе вызваленне таксама. Я хачу сёння прывітаць і больш за 40 замежных гасцей. Dear diplomats, ambassadors, special envoys and partners, thank you for standing with us through all these 5 years. We will never forget your support and solidarity. Deepest gratitude goes to Poland alongside Lithuania for opening your doors and your hearts to hundreds of thousands of Belarusians. Thanks to all representatives of the European Union. As you know, for us, the European Union is not just our partner, it is our destination. And of course, thanks to American delegation for all your efforts to release political prisoners, including my husband, Sergei, whom I'm so happy to see here today among us, standing with me. Дорогие мои, сёння мы пройдзем па Варшаве і правядзем акцыі салідарнасці ў 18 краінах свету. Мы згадаем нашых герояў, хто загінуў на пратэстах і ў турмах ці ў баях за Украіну. Пад канец канферэнцыі мы аб'явім пра запуск новых кампаній, зробім прызначэнні ў аб'яднаным пераходным кабінеце і замежных місіях. Апублікуем 6 выніковых дакументаў нашай канферэнцыі і абазначым прыярытэты дэмакратычных сілаў на наступны год. Гаспадарства, мы з вами моцныя, таму што мы розныя. І так, у нас, канешне, могуць адрозніцца пазіцыі, і гэта нармальна, але галоўнае, давайте памятаць, супраць каго мы змагаемся, і тое, якая у нас адна мэта, да якой мы ідзем, гэта свабодная, незалежная, дэмакратычная і еўрапейская Беларусь, якая жыла, жыве і будзе жыць. Дзякуй. Жыве!